У Менску сапраўдныя міліцыянты лавілі пратэстоўцаў, згенераваных штучным інтэлектам. Хто перамог? Дынамо Менск? Навошта расейцы перасяляюцца ў Беларусь? Асцярожна яны назіраюць за вашымі дварамі, а пахаладанне пакуль адкладаецца. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». ДТЗ з удзелам 3 транспартных сродкаў у Менскай Лошыцы. Сёння раніцай 23-гадовы кіроўца пагрузчыка экскаватара ля перасячэння Ігуменскага тракту з вуліцай Прушынскіх пры перастройванні не пераканаўся ў бяспецы манеўру. У выніку ён сутыкнуўся з грузавым аўтамабілем МАЗ. Ад удару пагрузчыка адкінула на пасажырскі аўтобус. Пацярпелі пасажыры, 4 даставілі ў лякарню. Сябры, нагадаю, што пры перастройванні ў іншую паласу кіроўца павінен пераканацца ў бяспецы манеўру і саступіць дарогу транспартным сродкам, якія рухаюцца спадарожна. А пад Валожыным адбылася трагедыя. Напярэдадні ўвечары ў раёне вёскі Падневічы 62-гадовы жыхар Менску рухаўся на матацыкле БМВ у бок Ракава. Ды сутыкнуўся з грузавіком, які ехаў наперадзе ў спадарожным напрамку. Матацыкліста экстрана шпіталізавалі, аднак траўмы аказаліся несумяшчальныя з жыццём. Уначы мужчына памёр у рэанімацыі. У Менску сёння адбылася амаль гістарычная падзея. Штучны інтэлект правёў уяўны пратэст ці святкавання Дня волі, а сапраўдныя лукашэнкаўскія сілавікі паспрабавалі яго разагнаць. Справа ў тым, што блогер Сергей Бяспалаў з дапамогай штучнага інтэлекту стварыў фота людзей з бел-чырвона-белымі сцягамі каля дому на вуліцы Старажоўскай у Менску і адправіў яго ў міліцэйскі чат-бот. Далей блогер назіраў за падзеямі праз гарадскую камеру відэаназірання. Ужо праз паўгадзіны да пустога двара пад'ехалі 3 міліцэйскія аўты, з якіх выйшлі ў поўнай амуніцыі асобы, якія, нагадаю, жывуць на падаткі беларусаў. Відавочна, міліцыянты былі цалкам гатовыя да жорсткага затрымання пікселяў. Што праўда, згенераваныя штучным інтэлектам людзі на кантакт не пайшлі. Аператар міліцэйскага бота удакладніў Бяспалава, дзе шукаць дэманстрантаў. Блогер адправіў іх лавіць няісных дэманстрантаў у бок гасцініцы «Беларусь». Яны назіраюць за вашымі дварамі. У Гомельскай вобласці санітарны нагляд за тыдзень знайшоў амаль 700 выпадкаў так званага парушэння добраўпарадкавання. Найбольш у жылым сектары. На яго прыпала амаль 40% усіх заўваг. Далей ідуць аб'екты гандлю, дарожны сервіс і могілкі. Часцей за ўсё правяральнікі фіксавалі несвоечасовае прыбіранне смецця і агульны занядбаны стан участкаў, замацаваных за фізічнымі асобамі і прадпрыемствамі. У санітарным наглядзе справаздачыцца, што накіравалі 224 прадпісанні звычайным грамадзянам. Да адміністрацыйнай адказнасці прыцягнулі 14 службовых асоб. Хакейны клуб «Дынамо Менск» скасаваў планаванае павышэнне цэнаў квіткоў на матчы наступнай стадыі плэй-офф кантынентальнай хакейнай лігі. Пра гэта паведамілі ў Міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Акрамя таго, клуб увёў 25% зніжку для ўладальнікаў сезонных абанементаў пры выкупе месцаў. Раней Марк зацікавіўся падвышэннем цэнаў квіткоў пасля незадаволенасці хакейных заўзятараў, якую яны выказвалі ў сацсетках. Ведамства накіравала запыт у клуб, і «Дынамо Менск» паабяцаў перагледзець цэнавую палітыку. У клубе таксама адзначылі, што квіткі на хатнія матчы плэй-офф, маўляў, карыстаюцца вялікім попытам і раскупаюцца вельмі хутка. Паводле апошняга дакладу «Глобальны індекс тэрарызму 2026» узровень тэрарызму ў свеце зніжаецца, аднак пагроза застаецца высокай. Летась у выніку тэрактаў загінулі крыху больш за 5,5 тысяч чалавек, а колькасць нападаў скарацілася амаль на чвэрць. Беларусь у рэйтынгу застаецца сярод краінаў з мінімальнай тэрарыстычнай пагрозай на 93-м месцы. Паводле аўтараў даследавання, ў краіне ўжо шмат гадоў не фіксуюцца тэракты і смерці ад іх. На гэтым фоне паказальна, што ўнутры краіны тэма так званага тэрарызму актыўна выкарыстоўваецца для палітычна матываванага пераследу. У Беларусі працягваюць выносіць прысуды паводле артыкула аб акце тэрарызму, у тым ліку непаўналетнім. На першым месцы ў сёлетнім рэйтынгу апынуўся Пакістан. Далей ідуць Буркіна-Фасо, Нігер, Нігерыя і Малі. У першай дзясятцы таксама Сірыя, Самалі, Дэмакратычная Рэспубліка Конга, Калумбія і Ізраіль. Галоўны асяродак тэрарызму ўсё больш перасоўваецца ў краіны Афрыкі на поўдзень ад Сахары.
Сталі вядомыя імёны 3 суддзяў, якія будуць разглядаць сітуацыю ў Беларусі ў міжнародным крымінальным судзе ў Гаазе. Гэта юрыстка з Румыніі Юлія Маток, якая раней працавала ў Еўрапейскім судзе правоў чалавека і займала пасады ў сістэме ААН. Другой суддзёй стала Рейн Алапіні Гансу з Беніну, віцэ-прэзідэнтка міжнароднага крымінальнага суда і былая кіраўніца Афрыканскай камісіі правоў чалавека. Трэцяя Сакора Флорес Ліера з Мексікі, кар'ерная дыпламатка і ўдзельніца стварэння суда ў Гаазе. Нагадаю, сёлета 17 сакавіка міжнародны крымінальны суд пачаў расследаванне магчымых злачынстваў супраць чалавечнасці, звязаных з прымусовым выездам беларусаў і палітычным пераследам. Расследаванне ініцыявала Літва на аснове фактаў, сабраных народным антыкрызісным упраўленнем. Паводле пракуратуры міжнароднага крымінальнага суду, гэтыя злачынствы рэжыму Лукашэнкі маглі мець трансмежавы характар і часткова адбывацца на тэрыторыі Літвы, таму і падпадаюць пад юрысдыкцыю суда ў Гаазе. Паводле службы вонкавай выведкі ўкраіны, Расія можа наўмысна ўзмацняць свой уплыў у Беларусі праз перасяленне расейцаў у нашу краіну. Гэтак пасля пачатку поўнамаштабнай вайны супраць Украіны каля 90% міграцыйнага патоку ў Беларусь складаюць менавіта расейцы. Сцвярджаецца, што Масква стварае ўмовы, якія заахвочваюць да пераезду перадусім больш памяркоўных і ліберальных расійскіх грамадзян. Украінская выведка лічыць, што такія людзі могуць у будучыні стаць асновай для фармавання ўплывовай групы насельніцтва, якая будзе выкарыстоўвацца як інструмент палітычнага ціску. Маўляў, у расейцаў, якія перасяліліся ў Беларусь, ёсць шанец паспяхова асімілявацца на чужой, але не варожай тэрыторыі і пры неабходнасці ператварыцца ў крытычную масу карэннага рускага насельніцтва ў Беларусі. Таго, якое будзе мець патрэбу ў абароне з прычыны неабходнасці вывучэння беларускай мовы. Украінская выведка адзначае, што Расія не перасяляе людзей адкрыта, але ўзмацняе ўнутраны ціск праз законы, цэнзуру і пераслед за выказванні. У той жа час Беларусь прадстаўляецца як бяспечная і блізкая альтэрнатыва для жыцця. На наступным тыдні ў Беларусі чакаецца паступовае пацяпленне, аднак надвор'е будзе няўстойлівае. На пачатку тыдня ў краіну пачне паступаць цёплае і вільготнае паветра з паўднёвага ўсходу. Гэта прынясе павелічэнне воблачнасці і дажджы, у першую чаргу па заходніх і паўднёвых раёнах. Месцамі ападкі могуць быць моцныя, на ўсходзе цяплей, на захадзе крыху халадней. Ужо да сярэдзіны тыдня цяпло распаўсюдзіцца на большую частку Беларусі. Удзень да 20 градусаў цяпла. На пачатку ж красавіка на поўдні Беларусі магчымыя кароткачасовыя дажджы, а нават і з навальніцамі. Рэзкае пахаладанне, якое прагназавалася раней, пакуль адкладаецца, ці паводле апошніх звестак будзе менш інтэнсіўным. Карацей, наступны тыдзень прынясе сапраўднае вясновае цяпло, але раю не забывацца на парасоны. Гарбаты кіт некалькі дзён змагаўся за выжыванне пасля таго, як выкінуўся на мель каля нямецкага ўзбярэжжа Балтыйскага мора. Нарэшце ратавальнікам удалося яго вызваліць. Цяпер жывёліна павінна прайсці складаны маршрут міма дацкіх астравоў у паўночнае мора і нарэшце у Атлантычны акіян. Без каментара. На гэтым развітваюся, сябры, лайк, падпіска, калі бяспечна. Заставайцеся з Белсатам і добрых вам выходных.